Паводле шматлікіх апытанняў, аўтэнтычны вясковы побыт – гэта першае, што цікавіць замежных турыстаў у Беларусі. А вёска Стойлы на ўскрайку пушчы – гэта месца, якое дакладна здольна здзівіць. Знакамітую апусцелую вёску зрабіў Мікалай Тарасюк, самабытны аўтар драўляных мініяцюр на тэмы вясковага жыцця. За адыходам майстра на Стойлы стаў насоўвацца цень забыцця, які неабыякавыя энтузіясты рашуча адагналі прэч, адкрыўшы тут аграсядзібу Стулы і культурна-адукацыйны цэнтр «Вясковы рэнесанс». Удалечыні ад трас і цывілізацыі, затое побач з каранямі. Цягне сюды, бо той дух Миколы Васильевича тут існуе. Я неяк у сваёй майстэрні сядзеў, нешта там не выходзіла, думаю, там не хватило материалу дарабіць руку. И так думаю, доклеить, не доклеить. И у голове, як бы, не ведаю, як это здарилось. И его голосом говорит: а ты гвоздиком возьми прибы. З кожным пленэрам на стойлаўскіх сцежках з'яўляюцца новыя насельнікі. Натхняюць гэтыя мясціны не толькі разбяроў. У дзень адчыненых дзвярэй у цэнтры «Вясковы рэнесанс» кіпіць праца. Бяжыць ганчарнае кола, пад столямі раскідваюць мудрагелістыя ўзоры, саламяныя павукі. Садзілася бабуля, збірала вакол сябе унучыкаў. І кожны рабіў вось такі адзіны модуль. Кожны рабіў сваё, са сваімі марамі, са сваімі пажаданнямі. І потым гэта звязвалася ў канструкцыі. І гэта ўсё прывязвалася адзін да аднаго, як у сям'і, кожны адзін да аднаго. Гэта вельмі цудоўная наша традыцыя, якую абавязкова трэба адраджаць. Гэта традыцыя аб'яднання. Віктор і Тамара Тромза замест модных гаджетаў асвойваюць амаль згубленую тэхніку чорнай глянцевай керамікі. Честно, это, наверное, невозможно объяснить. Просто мне было интересно именно эта технология. Я сам сложил печь, я сам... Все, что мы делаем, в общем, круги, печи, мы как бы все на собственном опыте проходим, поэтому как-то втянулись, и нам это нравится. Мы хотим развивать это дальше, продолжать традиции черно-лощеной керамики. Зрабіць так, каб займацца рамёствамі продкаў ці хаця б проста вывучаць вясковую аўтэнтыку стала цікавым як мага большай колькасці людзей. Аб гэтым і дбаюць стваральнікі аграсядзібы Стулы. Кожная вёска, на мой погляд, это маленькая планета, якая мае сваю гісторыю, сваіх выбітных людзей, знакамітых людзей, якія стваралі гэтую гісторыю, мае свой фальклор, свае песні, свае танцы, свае цікавыя гісторыі. І таму наша мэта нашага культурнага адукацыйнага цэнтра гэта ўсё захаваць. На батлеечных паверхах ажываюць постаці былых стойлаўскіх насельнікаў. Спектакль «Прытулак памяці», як і сама батлейка, поўны эксклюзіў, які ўбачыць можна толькі тут. «Вясковы рэнесанс» – назва культурна-адукацыйнага праекта гучыць прыгожа і аптымістычна. Ну а тое, якім зместам яна будзе напоўнена, залежыць у першую чаргу ад гараджан, большасць якіх былыя вяскоўцы, і ад іх жадання абудзіць генетычную памяць. Мне кажется, что сейчас все возрождается, поэтому потихонечку прогресс будет налицо. 100%. Городские жыхары купляюць на вёсках дамы, ой, каб быў летні дом. Я думаю, гэта не дань модзе, это якраз пачалі разумець, што іх бацькі там жылі. Зразумелі, нешта ў гэтай вёскі ёсць. А унікальнае яно недалёка, усяго 80 кіламетраў ад абласнога цэнтра. Стойлаўскія энтузіясты абяцаюць, на гэтай браме ніколі не будзе замка. Аліса Грыгарчук, Васіль Палхоўскі, тэлерадыёкампанія «Брэст».